7 мая свое професійнае свята адзначаюць работнікі радыё, тэлебачання і сувязі. Безумоўна, без гэтых выгад цывілізацыі немагчыма ўявіць сабе жыццё сучаснага чалавека. Напрыклад, сувязь дазваляе скарачаць адлегласці і спрыяе больш зручным зносінам. У нашым раёне паслугі сувязі аказвае Шклоўскі занальны вузел электрасувязі, аб рабоце якога нашаму тэлеканалу расказаў яго начальнік Анатоль Громаў. Шклоўскі занальны вузел электрасувязі – гэта арганізацыя, якая ідзе ў нагу з часам і робіць жыццё шклаўчан прасцей і зручней. Ён аказвае насельніцтву паслугі электроннай сувязі, падключэнне да сеткі інтэрнэт і інтэрактыўнага тэлебачання. Занальны вузел электрасувязі ахоплівае не толькі наш рэгіён. У яго ўваходзяць таксама Бялыніцкі, Круглянскі, Дрыбінскі і Горацкі раёны, дзе ў агульным працуе 180 работнікаў, а кіруе імя Анатоль Владимирович Громаў, стаж працы якога на гэтай пасадзе складае ўжо 25 гадоў. Адзначае, за гэты час многае памянялася. Пастаянна з'яўляюцца нейкія навіны і выгадныя для кліентаў прапановы. Сегодня мы занимаемся тем, что переводим многоквартирный сектор Шклова на оптиковолоконной линии связи, что позволит нашим абонентам в полной мере использовать эту новую технологию. То есть самый высокий скоростной интернет до 100 мегабит в секунду. Значит, неограниченное количество абонентов интерактивного телевидения, значит, плюс такая новая услуга, как умный дом, которая позволяет абоненту, находясь на удалении от своего жилища, квартиры, домовладения, контролировать и мониторить ситуацию в этом доме. То есть открытие дверей, противопожарные датчики, плюс камера, которая позволяет контролировать и видеть на своем смартфоне всю ситуацию в квартире, вплоть до звукового сопровождения. Апошняй паслугай ужо карыстаюцца некаторыя абаненты. Усяго ж занальны вузел электрасувязі мае больш за 7 тысяч карыстальнікаў сеткі інтэрнэт, столькі ж інтэрактыўнага тэлебачання і 14 тысяч абанентаў тэлефоннай сувязі. У арганізацыі працуюць сапраўдныя прафесіяналы сваёй справы, да якіх прад'яўляюцца сур'ёзныя патрабаванні, бо ад іх залежыць якасць сувязі, а значыць і якасць зносін людзей. Наша задача так сделать, скажем так, оказать услуги и выполнить свою работу таким образом, что люди остались только благодарны. Надеюсь, что это получается, и мы к этому стремимся. У гэтую нядзелю работнікі сувязі адзначаць сваё прафесійнае свята. І Анатолий Владимирович імкнецца павіншаваць усіх сваіх калегаў з гэтай датай. Я хочу поздравить действующих сотрудников узла электросвязи, ветеранов труда, бывших наших работников с наступающим праздником, профессиональным праздником, который отмечают 7 мая. Ну и всех шкловчан с великим праздником, это праздник День Победы.